Паводле праекту выдаткі на сілавыя структуры і суды ў наступным годзе ўзрастуць прыкладна на чвэрць. Гэта адзін з самых значных скачкоў за апошнія гады. Органы і падраздзяленні надзвычайных сітуацыяў атрымаюць самую вялікую прыбаўку, амаль на 377 мільёнаў рублёў, або на 66% больш у параўнанні з сёлетнім бюджэтам. Як заўважаюць эканамісты, на выратаванне і парадак грошы знайшлі, але дзякуючы гэтаму іншыя сферы атрымаюць менш. Ахова здароўя і адукацыя. Хоць і маюць павелічэнне фінансавання, ўсё яшчэ застаюцца ў цені. Большая частка сродкаў на іх не з дзяржаўнай казны, а з мясцовых бюджэтаў. Гэта значыць, што школы, бальніцы, паліклінікі будуць па-ранейшаму залежаць ад магчымасцяў рэгіёнаў. У той жа час на жыллёва-камунальную гаспадарку сродкаў будзе менш. Вось гэта цікава. Траты на нацыянальную абарону таксама скарачаюцца. Так, адразу некалькі цікавых пытанняў у сувязі з гэтымі дадзенымі. Ёсць у нас да нашага эксперта Яраслаў Раманчук, дырэктар Міжнароднага інстытуту свабоды, з намі на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Яраслаў. Вітаем. Добрый вечер, господарство, добрый вечер. Ну і зноў маем бюджэт, які ўлады называюць сацыяльна арыентаваным, але найбольш у ім атрымліваюць сілавікі, намнога больш. Зараз да канкрэтных лічбаў прыйдзем. Але я вось бы пачаў бы агулам, што 17 мільярдаў у нас расходная частка бюджэту. Так, беларускі дзяржава мае выдаткаваць у наступным годзе. Я паглядзеў, гэта на 6 мільярдаў больш, чым у 2019 годзе вось да гэтых усіх падзей. На 52% вырасла ў доларовым эквіваленце. І паглядзеў, параўнаў, а вось колькі ў суседзяў. Напрыклад, Літва ў разы меншая за Беларусь, а там 23 мільярды еўра, што, праўда, расходная частка. Калі казаць пра наш бюджэт, мы можам сказаць, што ён расце, вось да 17 мільярдаў ажно вырас. І калі так, то за кошт чаго ён расце? Вы казалі ў доларах, так? Так, там у доларах 17 мільярдаў, да, у літоўцаў 23, но это хутчэй наступнае пытанне. Так. Глядзіце, тут трэба нагадаць лічбы. 2025 год, згодна з Міжнародным валютным фондам, ВУП краіны будзе майже 86 мільярдаў даляраў. Расходная частка органаў дзяржаўнага ўправлення, кіравання недзе 42% ВУП. 42 гэта дае нам майже 35-36 мільярдаў даляраў. Гэта не толькі дзяржаўны бюджэт, гэта ўсе выдаткі дзяржавы. 36. Нагадаю, што ў 2021-2020 годах, калі была рэвалюцыя, гэтыя выдаткі былі недзе 23-25. Такім чынам, у доларах, падкрэсліваю, у доларах за гэты перыяд выдаткі сталі больш на 11 мільярдаў даляраў. І за кошт чаго відавочна, што гэта за кошт ВПК, военно-прамысловага комплексу, гандлю з Расіяй, таму што Расія зрабіла ўсё для таго, каб падтрымаць свайго партнера па агрэсіі. І таму вось такая сітуацыя. Сюда таксама ў доларах палепшыла курсавая сітуацыя з доларам, таму што у нас няма сёння рынкавага курсу беларускага рубля, ёсць толькі гэта условная адзінка, і таму вось сёння мы маем пералік ВВП валового внутреннего продукта ВУПу з рублёў даляры вось по такім курсе, які дае нам гэта 85,7 мільярдаў даляраў в 25 год. Так што сёння тое, што мы бачым, вось 17 мільярдаў толькі дзяржаўны бюджэт, гэта адно, а ёсць яшчэ іншыя крыніцы фінансавання дзяржавы, і безумоўна Лукашенко кажа, ну, калі ў нас все трымаецца на сілавых структурах, ну, павінны яны мець большую частку дадатковых выдаткаў бюджэту, і таму у нас такая сітуацыя. Ну, я паглядзеў і параўнаў з той жа Літвой, таксама працэнтаж ад расходаў усіх дзяржаўных, бюджэтных. І у нас на сілавыя структуры ў наступным годзе закладзена 6,7 мільярдаў рублёў, это 11,4%, вось ад гэтых дзяржаўных всіх расходаў. У Літве гэта таксама на ўзроўні 10%, так, все расходы, ну там плюс яшчэ натаўскія все праграмы і гэтак далей. Ну, то бок, як бы, калі паглядзець в кантэксце рэгіёна, то гэта адэкватныя расходы на сілавікоў. Ну, на все сілавыя структуры Ведаеце, гэта ўсё сілавікі это адно. А калі мы кажам, вось як гэтыя сілавікі выконваюць сваю працу,
Ці ёсць, як, напрыклад, у Літве альбо Польшчы rule of law, верховенства права, ці няма. Ці є абарона правоў і свабодаў чалавека, няма. Чи ёсць там дзелавы клімат. І так па кожнай кропцы цяго, навошта дзяржава вытрачае такія кошты, мы бачым, што ў Беларусі, ну, гэта як заўве сям'я, яна вытрачае кошты там, калі як яна лічыць патрэбным для сябе. А у дэмакратычных краінах, ну, відавочна, што калі гэта абарона, то павінна быць абарона, калі гэта там праваахоўныя органы, ёсць і парламенtsкі кантроль, ёсць і аўдыт. А ў Беларусі ведзе такого паказчыка, такого з'явішча, як аўдыт дзяржаўных выдаткаў, як гэта эфектыўна было выкарыстоўвацца, ну, звісно, не мае. І таму, калі не мае такога, ну, Лукашенко, як вось яму данясуць гэтыя паперкі, так ён і дае. Больш таго, калі мы сочым за тым, як выкарыстоўваць гэтыя грошы, то бюджэт, які зацверджваецца ў канцы года, ён майже у пачатку года пачынае карэктавацца, у него вносяцца змены да самого снежня. Так што я не разумею, навошта прымаць бюджэт, там рабіць такіх гук вось цяго, калі там 2-3 месяца пройдзе, ўжо Міністэрства фінансаў і потым Кабінет міністраў зацвярджаюць гэты іншыя папраўкі ў бюджэт для таго, каб больш грошаў накіраваць туды, куды кажа адміністрацыя прэзідэнта. Спадар Ярослав, дык можа, як бы, для чаго зацвярджаюць не для таго, каб там эканамічная была нейкая фінансавая логіка, а для таго, каб замацаваць, ну, прадэманстраваць, замацаваць прыярытэты, якія ставіць сёння рэжым Лукашэнкі. Калі растуць выдаткі на сілавікоў, якія душаць народ, гэта, як бы, ну, відавочна. І калі гэта так, то вельмі цікавы паказнік вось адносна фінансавання прапаганды. Мы бачылі апошнім часам закрываюць нават абласныя газеты, а той жа СТВ, ён таксама страчвае ў фінансаванні ў параўнанні з мінулым годам. І вось што тады тут атрымліваецца, што вось дубінка Карпенкова, яна бліжэй да цела Лукашэнкі, чым все гэтыя крыкі азаронка, ці як? Ведаеце, вы толькі бачыце одну частку. Ёсць такія пазабалансавыя яшчэ выдаткі, ёсць выдаткі, якія можуць быць, напрыклад, з іншых крыніцаў, канцэрнаў, міністэрстваў, з фонда цяго першага альбо там другога, трэцяга. Так што беларускі бюджэт, ведаеце, калі б ён быў такім сапраўдным еўрапейскім бюджэтам, можна было бы параўноўваць тое, што ёсць у Еўрапейскім Саюзе, з тым, што ёсць у Беларусі, казаць, ведаеце, у нас больш, а там менш. Усе выдаткі, якія робяцца ў Беларусі, яны робяцца для таго, каб мацаваць і тую альбо іншую там сектар лукашэнкаўскай рэжыма. І, канешне, калі, напрыклад, сілавікі скажуць, мы столькі вось там шпіёнаў зрабілі, паймалі, злапалі, потым мы зрабілі яшчэ там столькі там перад умоў для таго, чтобы не было там і контрпрапаганды, і агітацыі супраць беларускай суполкі. Тады трэба было просто Лукашенко гэта ўсё рассоўваць па іншыя бакі. З гэтай краіны няма, з іншых возьмуць. Я думаю, што тыя прапагандысты, якія сочаць за ўсім, якія адпрацоўваюць свой там кавалак хлеба, яны пакрыўджаны не будуць, таму што Лукашенко ведае, што гэта частка яго гібриднай працы, гібриднай вайны супраць свайго народа, і ён іх будзе падкормліваць. Ну, разуменне таго, як павінен складвацца бюджэт, вось сілавікі, у прыватнасці, прадэманстравалі яшчэ ў 2020 годзе, калі з драбавікамі заганялі працаўнікоў гарадзенскага азоту на прадпрыемства і гаварылі ім у вочы, што вы наша кармавая база. То бок, сапраўды, як бы, хто сілавікі там будуць сытыя паводле гэтага бюджэту. Між тым яшчэ адзін момант, як бы, вот, ну, весь час прагаворваецца пра тое, што у рэжыма вось-вось там не хопіць грошай, вось-вось там все абрынецца. А з іншага боку гучыць, што нават тое, што ёсць дэфіцыт вось гэты ў бюджэце на 26 год, то, в прынцыпе, это не так страшна, калі ў аб'ёме ўсёй беларускай эканомікі. А калі будзе страшна? З улікам таго, што гэта ж не першы раз, не першы год дэфіцытны бюджэт. Паглядзіце, дэфіцыт бюджэту ў Беларусі, ён не такі страшэнны, ён значна меншы ў памеры, напрыклад, чым бюджэт у Польшчы, які там складае больш за 6
адсоткаў ВУП, альбо там у Румынії по 9%, альбо, наприклад, возьмем там у Франції. Тому тут Лукашенко розуміє, що треба використовувати гроші там по господарську, тому що ніхто так просто не дасть. Так Росія може дасть, і так дає шмат, і більше це небезпечно для його. Тому Лукашенко, видите, за останні 25 років, ён, як би там ні було, ён привучив свою вертикаль, що нельга користатися грошами запозиченості, нельга там жити на широку ногу і накачпичувати гэты доўг, тому що гэта потім адаб'ецца вельмі жорстка. І коли ми бачимо, наприклад, дефіцит бюджету, який там складає там 1,5-2% ВВ-ВУПу, гэта не, безумовно, гэта там у межах нават maastrichtskих критеріїв. І Лукашенко не розуміє, що він гэтых чиновників, ведаце, кому там нават не дасть гроші дофінансувати. А є така практика у Білорусі, і вона, наприклад, на снежні, коли вже кінець года, і чиновники зажимають гэтыя гроші, і потім, коли вже застається там 2-3 тижні до кінця года, вони скажуть, ну все, треба використовувати, тому що на наступному годі гэты кошти, гэты гроші пропадуть, і вони як шалёныя починають гэта використовувати. Так, у кожного силовика есть там своя кормовая база, и когда мы кажем про уже ЗАО «Семью», про Беларусь, у Лукашенко уся кормовая база – это Беларусь. И он этой кормовой базой користается, як видите, когда там, як есть там у сельское господарство, там год там бульба, потом пшеніца, потом люпін, потом нешта яшчэ. Так і тут. В гэтым годзе ён забраў з гэтага больше, там даў таму, на іншы год больш таму даў, і гэта ён так карыстаецца з тым, што і робіць імітацыю быццам бюджэтнага працэса, і быццам ён дае па заслугам. На самой рэчы ён дае толькі тым, якія там працуюць на яго альбо выслужваюцца, маюць больше шансы насіць гэтыя паперкі на зацверджанне. Так, ну, відавочна, у гэтым годзе менш атрымала сфера жывёлова-камунальнай гаспадаркі, на 2,5% менш, улічваючы колькі праблемаў. І цяпер нават і зараз будуць у нас навіны з рэгіёнаў пабачыць гаспадарства менавіта з ЖКХ звязанае. Так што да, тых нараканняў будзе больш яшчэ ў наступным годзе, але таксама менш атрымала і Міністэрства абароны, спадарожжа Ярослаў, на 4%, больш чым на 4%. Ну, іх традыцыйна вайсковых традыцыйна больш абдзяляюць увагай у параўнанні з міліцыянтамі, так і пракуратурай, але цяпер, можа, вы ў гэтым пабачыце нейкую тэндэнцыю, можа, Александр Лукашенко такім чынам дае зразумець, што не збіраецца ваяваць ні з кім у наступным годзе. Можа, у вас ёсць думкі, адкуль скарачэнне бюджэту? Вы вельмі добра сказалі, што гэта такі асіметрычны спосаб камунікацыі з Захадам, так што і з Украінай. Бачыце, мы нават скарачаем выдаткі на нашу ўзброенне, на нашу армію, таму не будзем воевать, потому что не бойтеся нас. Нават это з одного боку. З другого боку, Лукашенко разумее, что, ведаеце, як Европа, да, Европейский звяз, и он там на працягу там 10-годдзяў быў под зонтиком обороны и бяспеки НАТО. НАТО гэта 75% давала Злучаныя Штаты Америки. І сёння, калі трэба, напрыклад, будаваць за свае кошты сваю абарону, тут Еўрапейскі Саюз пачаў разумець, што трэба рабіць перазмаркоўванне гэтага бюджэту. Так і тут Лукашенко разумее, што тут на яго ніхто не нападзе. Навошта выкарыстоўваць гэтыя грошы, калі тут ёсць расійскія там сілы, якія, як што б здарылася, яны прыйдуць да дапамогу. Гэта небяспечна, але ў кароткатэрміновай перспектыве Лукашенко разумее, што Расія, пакуль яна воюе з Украінай, я не будзе рабіць захоп Беларусі, таму можна гэта там 4-5% скараціць, даць больш там сілавікам, даць больш там кантралёрам, даць больш нейкім камерсантам для таго, каб зарабіць. Але вось тое, што ён не дафінансоўвае армію, безумоўна, гэта сведчыць пра тое, што ён не ставіцца да Беларусі як да незалежнай краіны, якая павінна дбаць пра сваю небяспеку. Так, ну, наступнае не менш важнае, думаю, для нашай аўдыторыі вельмі важнае пытанне, это сацыяльныя палітыкі. Так, быў прыняты бюджэт для адукацыі 2,5 мільярды долараў, калі ў доларах на наступны год, это на 16% больш, так? Сацыяльная палітыка на 14% больш, чым у мінулым годзе. Ну і мы разумеем, што там інфляцыя у нас 7-8%, але нават калі мінуснуць, то мы і то бачым рост пэўны у сацыяльнай палітыцы і на адукацыю, нават на медыцыну. Ці все-таки это 14-15% это не так істотна, і яны з'ядуцца нейкімі іншымі паказчыкамі, не толькі інфляцыяй?
Ведаеце, трэба разумець, што адбывалася да таго, там, калі, напрыклад, 4-5 гадоў не было такой індексацыі, але было на меншае, і цэны, безумоўна, ўзраслі. І ты што самыя школы, універсітэты, лекарні, яны ж працуюць з людзьмі. І калі, напрыклад, у іх будзе незадавальненне, гэта будзе такая сетка, такая распаўсюджання інфармацыі наконт таго, што Беларусі не мае той самай сацыяльнай дзяржавы. Таму і Лукашенко разумее, што трэба і гэтую частку насельніцтва падкарміць, таму што яна таксама ўплывае на настроі людзей. І таму сацыялка, але бачыце, што, напрыклад, колькасць моладзі паменшваецца, а колькасць выкладчыкаў, учителей яна застаецца стабільна высокай. Таму гэта, безумоўна, трэба разглядаць школы, універсітэты, гэтую частку бюджэтных выдаткаў, і частка не толькі на адукацыю, толькі на навуку, там, навчанне, а таксама на агітацыю, на прапаганду, на ідэалогію, тому што, безумоўна, беларуская школа ператварылася ўжо ў ідэолагаў, і, безумоўна, Лукашенко разглядае вось гэты элемент як частку ідэалогіі. Ну, а паколькі ідэолагі, так яны там і павінны атрымліваць больш, увядуць нейкую там штатную адзінку, там заступнік дырэктара па ідэалагічнай працы, яшчэ адзін дадатковы, там па патрыятычнаму там вось выхаванню. Вось табе будуць і павышэнне гэтых выдаткаў на адукацыю. Спадар Ярослав, ёсць яшчэ там адна цікавая графа ў гэтым бюджэце, гэта то, што штрафы закладзены, іх закладзена яшчэ больш, растуць апетыты. Патлумачце, калі ласка, як эканаміст. Я проста не разумею, як можна ўвогуле закладаць у бюджэт, як радок прыбыткаў, штрафы, пакаранне кагосьці. Гэта як? А калі ніхто не парушыць закон, то што з гэтым радком рабіць? Это што, ісці раскулачваць? Як гэта эканамічна патлумачыць? Я памятаю на пачатку 2000-х гадоў, калі я гэта пытанне задаваў там людзям, якія неслі адказнасць за бюджэт, міністру фінансаў, людзям, якія працавалі ў палаты прадстаўнікоў, навошта вы гэтыя штрафы, вось як вы ставіце пытанне, я ім гэта задаваў. Яны разводзілі рукамі, сказалі, ну, а трэба ж матывацыю захоўваць для людзей, якія працуюць на таможні, у міліцыі, у розных органах, якія там штрафуюць людзей. Таму што калі гэта не будзе, яны будуць проста расслабіцца і нічога не будуць рабіць. Таму гэта не пра эканоміку, гэта пра тое, каб, як кажуць, трэба і пад ружжом і ў напрузе трымаць весь гэты апарат чыноўнікаў, кантралёраў, інспектараў, тых людзей, якія сочаць за ўсім. І, ведаеце, калі не мае парушэнняў, ну тады кажуць, ну тады дрэнна вы сочыце за тым. Гэта сведчыць пра тое, што ў таталітарнай дзяржаве патрэбна, вось, каб такія планы таксама былі. Даводзяцца і да таможні, даводзяцца і да міліцыі, даводзяцца да там, дзе ёсць ліцэнзія, там, дзе ёсць нейкі дазвол, безумоўна, ёсць і кантроль. І гэта адзін з паказчыкаў, як кажуць, KPI для чыноўнікаў, кантралёраў, па якім потым людзей, чыноўнікаў альбо прэмію выпісваюць, альбо, напрыклад, наказваюць, а калі ты там добра працуеш, там добра заўжды маеш штрафаў больш, чым запланавана, ну тады ты добры прадстаўнік вертыкалі, можаш атрымаць, напрыклад, нейкае павышэнне па службе. Так што гэта ўсё частка сістэмы кіравання людзьмі, нашымі там працоўнымі калектывамі. І таксама, ведаеце, не дапускае, што Лукашенко, што калі не мае штрафаў, то у нас, а навошта тады столькі па міліцыі трымаць? Можна тогда прыйсці да таго, да такой думкі, што можна і звольніць там 30-40% міліцыі, калі людзі такія беларусы дысцыплінаваныя, адказныя і ввогуле не парушаюць закон. Гэта нейкі жах. Апошняе пытанне яшчэ ў мяне да вас засталося, не магу не задаць. Пытаемся мы нашых гледачоў сёння пра тое, ці ёсць у іх нейкі, ці сутыкаюцца яны ў жыцці з нейкім дэфіцытам, розныя варыянты, там у крамах, сямейны бюджэт, там наадварот ёсць суцэльны плюс нейкі, дэфіцыту няма, але пераможца на дадзены момант 47% галасоў набраў варыянт «маюць дэфіцыт добрых навінаў». Спадар Ярослав, умаляю вас папросту, скажыце што-нибудь добрае пра беларускую эканоміку. Ці у вас ёсць добрыя навіны, так?
Добрая навіна пра беларускую эканоміку ў тым, што хатнія гаспадарства трымаюцца, яны не прывучаны жыць у доўг, яны разумеюць адказнасць фіскальную. І я думаю, што таксама станоўчая рыса тое, што беларускія сем'і яны у адрозненні, напрыклад, ад нават багацьох краінаў на захадзе, яны не прывучаны сядзяць на гэтай таксічнай ігле крэдытаў. Таму гэта, ведаеце, бюджэт ёсць, яны захоўваюць. Хацела б бачыць не толькі там стаўку зберажэнняў 10-15%, а ў 2 разы больш, але ў рэжыме Лукашенка гэта немагчыма. Так што беларусы трымаюць, ведаеце, ў гэтай сітуацыі яны не бачаць у беларускім рэжыме крыніцу доўгастраковага, такого доўгатэрміновага багацця, працвітання, і яны спадзяюцца адзін аднаго. Так што будуйце сеткі паміж сабой, падтрымкі, і я думаю, што прыйдзе да нашай вуліцы шчасце і свабода, і тады ўжо сапраўдны эканамічны ўзрост будзе ў нашай краіне.